Наступная казочка называется «Золотая яблонька». Жил дед и баба, и были у их дочки, дедова дочка и бабина дочка. Дедову дочку звали Галя, а бабину дочку звали Юля. Баба свою родную дочку пестила, доглядала, а дедову у чорным целе трымала і ўсё шукала прычэпкі, каб свету звесці. Пайшоў аднойчы дзед на кірмаш і купіў бычка трацячка. Прывёў да хаты і кажа дочкам: будзеце пасвіць яго па чарзе, адна дзень і другая дзень. Пагнала ў першы дзень бычка на пашу дзедава дачка. Злая мачыха дала ёй верацяно і мех кудзелі. Глядзі, кажа, каб за дзень усю кудзелю спрала, кросны выткала, палатно выбеліла і ўвечары дамоў прынесла. А калі не зробіш, не жыць цябе. Вывела бычка Галя з хлява, пагладзіла па шыі і пагнала на пашу. Угоніць, а сама горкімі слязьмі заліваецца. Бычок у ей пытаецца: «Дзеўка, дзявіца, русая касіца, чаго ж ты плачаш?» «А як же мне не плакаць, бычок? Загадала мне мачыха гэты весь мех кудзелі спрасці, і кросны выткаць, і палатно выбеліць, і ўвечары дамоў усё прынесці. Ці ж зраблю я за дзень такую работу?» «Не плач, — отказывая бычок, — гони меня на шелковую травицу, на свежую росицу, там мы что-нибудь и придумаем». Пригнала Галя бычка на шелковую травицу, на свежую росицу. Наеўся бычок, напасвіўся, а потым і кажа ёй: «Цяпер кладзі мне ў правае вуха кудзелю і верацяну, а сама хукни у левое вухо и гляди, что будет». Положила Галя бычку у правое вухо кудзелю и верацяно, хукнула у левое вухо и глядит. Аж там кудзеля прадзецца, кросны ткуцца, палатно беліцца. Як усё было зроблена, выняла Галя готовый сувой палатна и вясёлая погнала бычка до хаты. Злая мачыха сустрэла яе на дварэ. «Ну что, спрала кудзелю?» «Спрала, — кажа Галя, — и подала ёй готовый сувой палатна». Мачыха аж за галаву схапілася, такую работу зрабіла яе падчарка. А тут усе суседкі прыйшлі. Дзівяцца, якое тонкае палатно выткала Галя. Усе хваляць яе, не нахваляцца. Прыйшла чарга гнаць бычка бабінай дачцы, Юлі. Дала ёй маці верацяно і паўмеха кудзелі. «Прадзі, дачушка, — кажа, — гэтую кудзелю і вытчы палатно яшчэ лепшае, чым выткала твоя няродная сястра. Хачу, каб цябе людзі хвалілі, а не яе». Узяла Юля тоўсты дубец і пагнала бычка. Гоніць, ды ўсё хвошча яго дубцом. «Бычок, давай кідацца туды, сюды». А Юля бегае за ним, кляне яго, на чым свет стаіць. Бегала і згубіла яно верацяно. Прыгнала яна сяк-так бычка на пусты выган, палажыла кудзелю, а сама паклалася спаць. Бычок узяў кудзелю, пабэрсаў яго нагамі і утаптаў у балота. Прачнулася пад вечар Юля, глядзіць, кудзеля ў балоце утоптана. Схапіла яна дубец, ды давай бычка біць. Бычок пабег да хаты, і яна з ім з крыкам. Дома маці ў яе пытаецца: «Ну як, дачушка, зрабіла ты работу?» «Ды не, — кажа дачка, — чаму? Гэта ўсё бычок вінаваты. Праз яго я верацяно згубіла, а потым яшчэ ён кудзелю маю ў балота утаптаў». Узлавалася мачыха на бычка, пайшла да дзеда і кажа: «Зарэж, дзед, бычка». «Ці не здурнела ты, баба?» — падзівіўся дзед. «Навошта нам яго рэзаць?» Тут баба як затупае нагамі, як накінецца на дзеда з кулакамі. «Калі не зарэжаш, дык я цябе вон выгаю разам з тваёю дачкою». Нічога не падзелаеш, згадзіўся дзед зарэзаць бычка. Пачула гэта Галя, пабегла ў хлеў да бычка, абняла яго за шыю, залілася слязьмі. «Дзеўка, дзявіца, русая касіца,
Чого ж ти плачеш? Питається у її бичок. Рассказала ему Галя, что надумалась зрабіць злая мачыха. Не плач, дзеўча, кажа бычок, лепш паслухай, што я табе параю. Як зарэжуць мяне, ты возьми мою печень, і там знойдзеш залатое зярнятка. Пасадзі тое зярнятка ў садку каля хаты. Вось і ўсё. Галя так і зрабіла, як сказаў бычок. І вырасла з гэтага зярняткі яблынька з залатымі яблыкамі. Хто не ідзе ці не едзе каля садка, усе дзівяцца залатой такой прыгажуні яблынькі. І ехаў аднойчы з вайны прыгожы малады гусар. Убачыў яблыньку і спыніўся. Працягнуў ён руку да яе, каб сарваць залаты яблык, а яблынька дзынь-дзынь паднялась угору. Опусціў гусар руку. Яблынька зноў стала на сваё месца. Убачыла праз акно Галя і кажа да мачыхі: «Пайду я сарву гэтаму прыгожаму гусару адзін яблык». А мачыха як затупае на яе, як закрычыць: «Я табе шас сарву!» Схапіла яна Галю ды засадзіла у комнату, а ў садок паслала сваю дачку, Юлю. Няхай, думае, лепш родная дачка сарве гэтаму гусару яблык. Можа, ён закахаецца ў яе. Падышла Юля да яблынькі, а тая дзынь і паднялася ўгару. Узлавалася Юля на яблыньку, пачала на яе лаяць апошнімі словамі. А тут якраз па дварэ хадзіў пеўнік. Ускочыў ён на плот і кукарэкае. Кукарэку, дзедава дачка сядзіць схованая, а бабіна хоча яблыкі яе сарваць ды выйсці замуж за пана. Пачуў гэта гусар, злез з каня і пайшоў у хату. Зайшоў он там і знайшоў дзедаву дачку. Як зірнуў на яе, дык вачэй не мог адарваць. Так яна яму спадабалася. «Дзеўка-дзявіца», пакланіўся ёй гусар, «сарві мне на памяць залаты яблык з сваёй яблынькі». Падышла Галя да яблынькі, і ўсе яблыкі упалі да яе ног. Сабрала яна іх у прыпол і прынесла гусару. Гусар падхапіў яе, пасадзіў на коня побач з сабою і павёз да сваіх бацькоў. Дома яны згулялі вяселле і сталі жыць-пажываць у згодзе ды ў ладзе. Нарадзіўся ў іх сынок, ды такі прыгожы, што бацькі не наглядзяцца на яго. Тым часам злая мачыха не магла спаць ад зайздрасці. Чаму гусар не яе дачку, а дзедаву дачку узяў замуж? І ўсё думала, як са свету звесці. Аднаго разу кажа яна сваёй дачцэ: «Схадзі ты, дачушка, да сястры ў госці, пакліч яе з сабою купацца, ды ўтапі». Паслухала Юля маткі, пайшла ў госці да сястры, падгаварыла яе купацца, а на рэчцы кажа ёй: «Сядзь ты, сястрыца, на кладцы, я табе плечы памыю». Села Галя на кладцы, а Юля скінула яе ў ваду і пабегла да хаты. Чакаюць дома Галю, няма. Малы сын плача, ніхто суцешыць не можа. Узяла яго нянька на рукі і пайшла ў дождж на рэчку, гукаючы: «Галя, Галюся, твой малодзенькі плача, есці хоча. Куры спяць, гусі спяць, адзін ён не ўсыпаецца, не можа заснуць, маткі не дачакаецца». І чуе яна голас з вады: «Ой, цяжка мне выйсці да сына, камень ногі падбівае, вада вочы залівае». Пачуў малы сынок матчын голас і яшчэ мацней заплакаў. «Ой, іду, сынок, ой, бягу», – адгукаецца маці, «слухаць плач не магу, сынок твой». Выйшла маці з вады, накарміла сына, ён і заснуў, а сама яна назад пайшла. Вярнулася нянька дадому, расказала, што было каля рэчкі. Назаўтра сам бацька ўзяў залаты яблык і сына ды пайшоў да рэчкі.
прыйшоў на бераг і гукае: «Галя, Галя, Галюся, твой маленькі плача, есці хоча». Пачула маці плач сына і адказвае: «Ой, іду, сынок, ой, бягу, слухаць плач твой, сынок, не магу». Выйшла яна на бераг, пакарміла сына, ён і заснуў. Тады муж дастаў з кішэні залаты яблак і даў жонцы. І як толькі укусіла яна залаты яблак, адразу апрытомнела. Зарадаваўся муж, прывёў яе дадому, і сталі яны зноў жыць добра і шчасліва, а злую мачуху і яе дачку больш да сябе на парог ніколі не пускалі.